imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Raduj się, Jerozolimo, zbierzcie się wszyscy, którzy ją kochacie. Cieszcie się wy, którzy byliście smutni, weselcie się i nasycajcie u źródła waszej pociechy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, tymi słowami rozpoczynamy nasz udział w mszy świętej w czwartą niedzielę Wielkiego Postu, która w tradycji Kościoła jest nazywana niedzielą Letara, czyli niedzielą radości. Dzisiaj na pewno nasze serce powinno wypełniać radość, bo słyszymy, że Bóg jest miłosiernym Ojcem, który przebacza nasze grzechy, że Jezus pojednał nas z Bogiem Ojcem i że my wszyscy jesteśmy zaproszeni do tego, aby być uczestnikami tej wiecznej radości. Więc na pewno o to wszystko módlmy się, żeby ten czas Wielkiego Postu przyczynił się również do wyzbycia się wszelkiego zła, wszelkich słabości, abyśmy tą radość mogli osiągnąć w życiu wiecznym. I także przeżywamy rekolekcje wielkopostne w naszej parafii, dziś trzeci dzień, więc w szczególny sposób prośmy Ducha Świętego, aby te wszystkie treści, prawdy, które my słyszymy, przyczynili się do odnowy naszego ducha i do wytrwania w dobrych postanowieniach. I podczas obecnej mszy świętej koncelebrowanej pragniemy modlić się w następujących intencjach. Pierwsza intencja: modlimy się za całą naszą parafię, za wszystkich nas tutaj obecnych, za nasze rodziny, za całe nasze miasto Lido, za cały nasz kraj, za wszystkich mieszkańców, aby dobry Bóg błogosławił zdrowiem, potrzebnymi darami i łaskami. Modlimy się za wszystkich ludzi chorych, cierpiących, samotnych, o potrzebne dary i łaski dla nich w dźwiganiu ich krzyża, cierpienia i samotności, za wszystkich powolanych z naszej parafii, z naszych rodzin, o święte powolanie kapłańskie, zakonne i misyjne. I polecamy Bożemu miłosierdziu wszystkich naszych zmarłych, bliskich, krewnych, znajomych, zmarłego księdza Józefa, ofiarodawców, dobroczyńców, za wszystkie dusze w czyściu cierpiące, aby dobry Bóg obdarzył ich nagrodą wiekuistą w niebie. I druga intencja: polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodzin Laszakowskich, Józef, Jan, Leokadia, Józef, Wiktor, zmarłych z rodziny Sadowskich, Irena, Józef, Anna, Adolf, zmarłych z rodziny Akonowicz, Stanisława, Konstantin, Jan, Anna, zmarłych z rodziny Abramczyk, Janina, Piotr, Wasilij i za wszystkich zmarłych z tych rodzin, prosząc, aby dobry Bóg obdarzył ich nagrodą wiekuistą w niebie. Dzisiaj przy wyjściu z kościoła można będzie złożyć ofiarę dla potrzeby Mińsko-Mogilewskiej diecezji, dla parafii, w których pracuje ksiądz Andrzej, który głosi do nas rekolekcje i podczas rozważania skieruje do nas słowo, więc w szczególny sposób módlimy się za niego, za jego wspólnotę parafialną, prosząc o potrzebne dary łaski również dla niego w głoszeniu Słowa Bożego i dla wszystkich parafian o potrzebne dary i łaski na co dzień. Przeprośmy teraz Pana Boga za nasze grzechy i słabości, abyśmy z czystym sercem mogli uczestniczyć w tej ofierze, a uczynimy to podczas obrzędu pokropienia wodą święconą. Pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także i nasze dusze zostało oczyszczone, otrzymała zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów w nas źródło swojej łaski, broń od wszelkiego zła nasze duszy i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie przez Chrystusa, Pana naszego.
Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawie, byśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Módlmy się. Boże, Ty za pośrednictwem swojego Syna pojednałeś ludzkość ze sobą. Spraw, aby lud chrześcijański z żywą wiarą i szczerym oddaniem spieszył ku nadchodzącym świętom wielkanocnym przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi Jozułego. Pan rzekł do Jozułego: Dziś rzuciłem z was hańbę egipską. Rozłożyli się obozem synowie Izraela w Gilgal i tam obchodzili Paschę 14 dnia miesiąca wieczorem na równinie Jericha. Następnego dnia Paschy jedli z plonu tej krainy, chleby prasne i klosy prażone tego samego dnia. Manna ustała następnego dnia, gdy zaczęli jeść plon tej ziemi. Nie mieli już więcej synowie Izraela manny, lecz żywili się tego roku z plonów ziemi Kanaan. Oto Słowo Boże. Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostola do Koryntian. Bracia, jeżeli ktoś pozostuje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawno minęło, a to wszystko stało się nowe. Wszystko zaś to pochodzi od Boga, który pojednał nas z sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę jednania. Albowiem w Chrystusie Bóg pojednał ze sobą świat, nie poczytując ludziom ich grzechów, nam zaś przekazując słowo pojednania. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napominań. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie z Bogiem. Oto dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w Pismie. Ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał 2 synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zebrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pole, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek stronkami, które jadały świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćbym jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą suknię i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandale na nogi. Przyprowadźcie utoczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przybywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to znaczy. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utoczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służył i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy kozlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utoczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Неделя Летары, 4 неделя Великого Посту, якую з вами розпочали переживання, закликає нас не забывацца аб тым, што гэты час вельмі хутка ляціць і што ўжо хутка распачнуцца святы велікодныя, што па сутнасці ўжо і не так шмат часу засталося для таго, каб падрыхтавацца. І таму мы сёння чуем гэты заклік Касцёла аб тым, каб мы спяшаліся ісці насустрач велікодным святам, каб рабілі гэта са шчырай адданасцю і жывой верай,
каб мы імкнуліся быць людам Божым, тым выбраным народам. І таму сёння, конечно, мы прагнем не забывацца аб тым, што Господь з'яўляецца гэтым міласэрным айцом, які чакае на нас, чакае, каб нас адарыць сваёй ласкай, каб прабачыць нам нашыя грахі, і праз гэта мы маглі рабіць гэтыя чарговыя крокі насустрач радасці ў васкрасенні Езуса, якая дае нам сілы і натхнення для духоўнага адраджэння. Гэта час Вялікага посту, гэта час, калі мы закліканы аб'ядноўвацца ў малітве, узаемнай падтрымцы і служэнні. Касцёл ужывае заварот, браты і сёстры, хоць разумее, што вельмі часта мы недастойныя чыста па-чалавечы гэтых слоў. Гэта праўда. Наадварот, прыпамінае нам, што мы пакліканы быць братамі і сёстрамі. І нават інакш, у нас па сутнасці няма іншага шляху, калі прагнем сапраўды ісці дарогай веры. Таму Касцёл гаворыць браты і сёстры і чэрпае сваё натхненне для гэтых слоў з навучання Езуса. Заклік Езуса да братэрства праходзіць чырвонай ніткай праз усё яго вучэнне і дзейнасць. Езус заклікае людзей жыць у любові, еднасці і ўзаемаразуменні, як дзеці аднаго нябеснага айца. Хто выконвае волю айца майго, які ў нябёсах, той мне брат і сястра і маці. Езус у гэтых словах адкрывае надзвычайную праўду. Кожны, хто належыць да ягонай сям'і, імкнецца спазнаць волю адзінага айца і выканаць яе. Кожны дарослы ці дзіцятка, мужчына ці жанчына, здаровы і хворы, кожны незалежна ад узросту, культуры і сацыяльнага статусу, кожны з нас носіць у сабе вобраз Божай любові. Больш за тое, нам трэба з Богам Бога пазнаваць і сябраваць з ім. Кожны можа выконваць Божую волю, бо яго воля ёсць любоў да яго і любоў да братоў. Калі мы любім, Езус прызнае нас членамі сваёй сям'і, як сваіх братоў і сясцёр. І гэта для нас вялікі і дзіўны шанец. Ён вызваляе нас ад мінулага, ад нашых страхаў, нашых схемаў. І з гэтага пункту гледжання і нашыя абмежаванні, і нашыя слабасці, недасканаласці таксама могуць стацца трамплінам для ўзрастання. Хто выконвае волю айца майго, які ў нябёсах, той мне брат і сястра і маці. Кожны з нас у штодзённым жыцці можа адкрываць і павінен адкрываць гэтае заданне, якое Гасподзь ускладае на яго у справе стварэння вялікай чалавечай сям'і. Гэтыя словы Езуса нагадваюць пра духоўную сям'ю, якую фарміруе вера і выкананне Божай волі. Гэтыя словы заклікаюць нас усіх, хто прагне жыць у згодзе з Божым планам, адчуць сваю блізкасць да Хрыста. Любі бліжняга як самого сябе. Езус указвае на любоў да бліжняга як на другую па важнасці запаведь пасля любові Бога. Гэта аснова братэрства і ўзаемападтрымкі. Будзем жа імкнуцца прымаць адзін аднаго, бо Езус ёсць прыкладам таго, як прымаць кожнага чалавека, ад грэшнікаў да адчужаных, ад багатых да бедных. І ён паказвае, што братэрства перадольвае ўсе межы. Будзем імкнуцца служыць адзін аднаму, бо Езус сказаў: «Хто хоча быць вялікім між вас, няхай будзе слугою вам». Будзем старацца адпускаць крыўды і дараваць, бо ў сапраўдным братэрстве не абысціся без прабачэння. Езус вучыць прабачаць 77 разоў, падкрэсліваючы важнасць даравання для спакою і еднасці. Канешне, гэты заклік выходзіць па-за рамкі нашага чалавечага ўяўлення пра тое, як жыць. І можам сказаць, што калі мы хочам быць сапраўднымі вучнямі Езуса, у нас няма іншага шляху. Канешне, гэта рабіць няпроста.
Думаю, што мы памятаем той момант у Евангеліі, калі Христос здзейсніў цуд размнажэння хлябоў. Сітуацыя ж была даволі простая. Сабраўся вялікі натоўп людзей, слухаў Езуса, прагаладаўся. Апосталы папрасілі Езуса, можна сказаць, каб ён зрабіў перапынак, каб людзі пайшлі, купілі сабе хлеба, падсілкаваліся. А Христос на гэта адказаў вельмі па-іншаму, дзіўна. Заклік Езуса «Вы дайце ім есці» з'яўляецца яркім прыкладам яго вучэння пра актыўную веру, спачуванне і адказнасць за іншых. Езус заклікаў сваіх вучняў не адправіць натоўп людзей галоднымі, а ўзяць на сябе клопат за іх патрэбы. «Вы дайце ім есці». Езус паказаў, што ўсе мы закліканы служыць іншым, нават калі нашыя магчымасці абмежаваныя. Бо гэта прымушае нас абапірацца на Божую сілу, а не толькі на сябе. «Вы дайце ім есці». Вучні думалі, што немагчыма накарміць такую вялікую колькасць людзей з 5 хлябоў і 2 рыбін. Але Езус паказаў, што нават нешта малое ў нашых вачах можа стаць вялікім у руках Бога. Езус запрасіў вучняў стаць часткай цуду. Бог прагне, каб мы былі актыўнымі ўдзельнікамі яго працы ў свеце. «Вы дайце ім есці». Гэты заклік адлюстроўвае любоў Езуса да людзей і яго жаданне задаволіць іх патрэбы, і фізічныя, але перадусім духоўныя. Гэтая гісторыя з'яўляецца натхненнем для таго, каб мы не баяліся браць на сябе гэтую адказнасць аб братэрстве хрысціянскім, нават калі нам здаецца, што нашых магчымасцяў недастаткова. Бог праз нашую веру і дзеянні можа здзейсніць вялікія рэчы. Христос не мае сёння іншых рук апроч нашых. Кожны з нас пакліканы быць рукамі і нагамі Хрыста на зямлі. Гэта значыць, Бог дзейнічае праз нашыя ўчынкі любові, міласэрнасці, спагады ды братэрства. «Вы дайце ім есці». Гэты заклік заклікае нас несці Хрыста ў свет, быць падтрымкай для тых, хто мае патрэбу, і працаваць на карысць дабра праз нашыя дзеянні і прыклад. Мы ўсе адказныя за наш касцёл, якім ён ёсць і якім ён будзе. Мы разам крочым да збаўлення, мы разам закліканы будаваць тут, на гэтай зямлі, містычнае цела Хрыста. Дарагія, канешне, хачу скарыстацца з магчымасці, будучы сярод вас, расказаць трошкі пра тую рэчаіснасць, у якой я знаходжуся, дзе выконваю сваё святарскае служэнне, пра касцёл, канешне, пра касцёл з вялікай літары на ўсходзе Беларусі. Горкі, Чаусы, Мсціслаўль, Касцюковічы. Напэўна, магчыма, для вас гэтыя словы не зусім знаёмыя. Можа, там больш бліжэй гэта Магілёў нейкім чынам, бо абласны цэнтр. Але гэта я пералічыў такія даволі асноўныя пункты, у якіх ёсць у нас парафіяльныя супольнасці на Магілёўшчыне. Рэчаіснасць нашых парафіяльных супольнасцяў там, на ўсходзе Беларусі, як я ўжо так трошкі паспрабаваў сказаць у мінулыя дні, яна трошкі адрозніваецца, канешне. Ёсць, так як і зрэшты у нас у Беларусі, на нашай зямлі рэчаіснасць касцёла яна розная. Ёсць вялікія парафіі, у якіх шмат вернікаў, а ёсць супольнасці вельмі сціплыя па колькасці. Дык вось сярэдняя парафія па колькасці на Магілёўшчыне налічвае прыблізна 15-20 чалавек. І ведаеце, трэба тут адразу зазначыць, што гэта лічыцца такая нармальная парафіяльная супольнасць, дастаткова жывая. То есть для таго, каб гэтыя 15-20 чалавек былі, прыходзілі на богаслужэнне, над гэтым сапраўды яшчэ трэба дастаткова шмат папрацаваць. На жаль, касцёл на Магілёўшчыне сутыкаецца са шматлікімі цяжкасцямі. Гэта і недахоп
святароў, трэба прызнацца, што, на жаль, ахвотных святароў працаваць на ўсходзе Беларусі не шмат. У нас увогуле у Магілёўскай вобласці 13 чалавек. Арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, які недавно, можна сказаць, стаў нашым арцыбіскупам, ён запрашае, прапануе святарам паспрабаваць, паслужыць Богу людзям там, на ўсходзе Беларусі. Але, ведаеце, на жаль, такога пазітыўнага адказу пакуль не заўсёды можна атрымаць. На жаль, не занадта шмат ёсць ахвотных святароў прыехаць і працаваць на Магілёўшчыне. І я ў нейкім сэнсе іх разумею, бо узнікаюць такія, ведаеце, чыста нават па-людску кажучы, такія думкі, сумневы, а што там рабіць? Калі мы чуем пра 15-20 чалавек, то можам сказаць, а што вы там робіце? Можа, вы там проста марнуеце час? Можа, вам трэба было б дзесьці ў іншых месцах працаваць? Там, ведаеце, адзін святар у нас хацеў забраць усіх святароў з Магілёўшчыны, пасадзіць у одну парафію, каб яны абслугоўвалі яго такія пункты, у якіх таксама збіраецца па 15-20 чалавек. І ён лічыў, што гэта вырашэнне справы. Тым часам, конечно, я не магу сказаць, што мы маем нейкіх вялікіх дасягненняў, асабліва калі ідзе гаворка пра колькасць. Увогуле, Магілёўшчына, касцёл на Магілёўшчыны гэта не пра колькасць. Мне здаецца, ёсць такія на польскай мове, ёсць такія словы, якія вельмі добра адлюстроўваюць тое, чаго патрабуе касцёл на Магілёўшчыне. Ёсць такое на польскай мове слово «оплацася» – рэнтабельнасць. То есть тады, калі у нас мы выходзім на нейкі плюс, тады, калі мы можам заінвесціраваць, можам і атрымаць нейкі прыбытак, даход, але ёсць такое слово, якое таксама азначае нешта падобнае, але зусім іншае – варто. Быць святаром на Магілёўшчыне не оплацася. Ніколі. Напэўна, гэтага не было. Прынамсі, з таго, што я ведаю з даследавання гісторыі, ніколі гэта не было, не аплачвалася, у сэнсе не было рэнтабельным. Але варта. Быць святаром на Магілёўшчыне варта, каб былі парафіяльныя супольнасці на Магілёўшчыне, бо там ёсць людзі. Так, можа, іх не шмат, але яны ёсць. І яны таксама прагнуць праслаўляць Бога. У нас адлегласці паміж парафіямі 45-60 кіламетраў. То есть не заўсёды можна праехаць нават на сённяшні дзень гэтую адлегласць для таго, каб пабыць на святой імшы. Ведаеце, я спаткаўся за сваё гэта такое невялікае святарскае служэнне на ўсходзе Беларусі, бо з 2013 года я там спрабую служыць. Я спаткаўся, сустрэў людзей, якія не бачылі сапраўднага касцёла. Увогуле не ўяўляюць, што гэта такое. І, конечно, гэтых праблем у нас на Магілёўшчыне вельмі шмат. Гэта не толькі недахоп святароў, гэта не толькі такая малая колькасць вернікаў, але гэта і утрыманне той маёмасці, якая ў нас ёсць. На жаль, гэта тыя адлегласці, якія таксама святары вымушаны пераадольваць для таго, каб даць людзям Пана Бога, каб адслужыць святую імшу, каб паспавядаць, каб толькі таксама паразмаўляць. Напрыклад, я кожную нядзелю праязджаю больш-менш 210 кіламетраў у нядзелю для таго, каб у Чаўсах, у Мсціслаўле, а таксама ў Гурках адбылося па аднаму богаслужэнню. І таксама людзі наракаюць, бо час не зусім зручны, а па-другому не атрымліваецца. Таму шчыра, карыстаючыся з гэтай магчымасці быць сярод вас, я хачу вас запрасіць да малітвы за касцёл на ўсходзе Беларусі. Такой магчымасцю з'яўляецца ружанцовая круцыята. Сумесная малітва у інтэнцыі аб адраджэнні веры каталіцкага касцёла на магілёўскай зямлі і вернасці Евангелю і Хрыстоваму крыжу. З дазволу вашых душпастыраў я хачу прачытаць вам ліст ад адной з парафій. Гэта парафія Найсвяцейшай Дзевы Марыі, маці касцёла ў Чаўсах. Гэта адна з пляцовак
у якой я выконваю служэнне. Дарагія браты і сёстры, звяртаецца да вас невялікая супольнасць касцёла на Магілёўшчыне. Парафія Найсвяцейшай Дзевы Марыі Маці Касцёла у Чаўсах Магілёўскага дэканата. Магчыма, самая назва Чаўсы вам нічога занадта і не скажа. Невялікі раённы гарадок на ўсходзе нашай бацькаўшчыны. Невялікая, сціплая парафіяльная супольнасць, якая прагне таксама славіць Бога ў сваёй святыні. На працягу гісторыі нашага горада у ім было некалькі каталіцкіх святыняў. Спачатку ў 1653 годзе быў драўляны касцёл, у 1747 годзе быў узведзены мураваны будынак храма. Пасля паўстання 1830 года кляштар быў скасаваны, касцёл зачынены. Пасля ў 1905 годзе жыхары Чаўсаў пабудавалі новы касцёл. На жаль, гэты касцёл быў забраны ў 1930 годзе, і пасля быў знішчаны на пачатку 1960 года. Ад вясны 1995 года католікі, якія былі ў Чаўсах, пачалі збірацца на могілках, дзе кожную суботу здзяйснялася святая літургія. З цягам часу была зарэгістравана парафія Найсвяцейшай Дзевы Марыі Маці Касцёла. А ў 1998 годзе стараннямі ксяндза Францішка Рудзя распачалася будова душпастырскага цэнтра з касцёлам і жылой часткай. На жаль, па розных прычынах, паверце, незалежных ад нас, справа фактычна была ў 2002 годзе замарожана. Айцы-піяры, якія выконвалі пастырскае служэнне ў Чаўсах з 2007 года па 2022 год, спрабавалі працягнуць будаўніцтва, але таксама па розных прычынах гэта зрабіць, можна сказаць, не атрымалася. З ліпеня 2022 года я апякуюся гэтай парафіяй і з'яўляюся таксама душпастырам парафіі Маці Божай Бялыніцкай у Горках і ў Небаўзяцці Дзевы Марыі ў Мсціслаўлі. Сумеснымі сіламі мы спрабуем гэтую будоўлю няшчасную зрушыць з месца. І сапраўды, калі атрымаецца, будзем мець дастаткова добрыя умовы для катэхізацыі, рознага тыпу спатканняў, а таксама, канешне, годнае месца сустрэчы з Богам на малітве. З 2022 года мы ўжо распачалі упарадкаванне дакументацыі, звязанай з будоўляй, бо яе ўвогуле не было. Але не толькі. За гэты час нам удалося уладкаваць капліцу ў памяшканні паміж касцёлам і жылой часткай. Справа ў тым, што у свой час просто на зімні перыяд касцёл зачыняўся, бо ім немагчыма было маліцца, а маліліся ў прыватным доме. І было прынята рашэнне, каб ўсё ж такі па меры магчымасцей зрабіць так, каб не выходзіць з касцёла. Была ўсталявана лесвіца на другі паверх у жылой частцы, яе ўвогуле не было. Адрамантаваны памяшканні катэхетычнага класа, санвузла, карыдора пры ўваходзе ў жылую частку, адрамантаваны некаторыя памяшканні ў жылой частцы і зроблены вадаправод, каналізацыя, праведзенае электраабаграванне. На жаль, гэтай працы з будынкам яшчэ дастаткова шмат. Калі паспрабаваць пералічыць тое, што трэба зрабіць, то на сённяшні дзень гэта замена вакон у будынку касцёла. Яны проста згнілі, бо яны былі усталяваныя не зусім правільна. Патрабуе рамонт даху, патрэбны рамонт даху, вадасточнай сістэмы, патрэбнае ўцяпленне даху ў касцёле. Справа ў тым, што там няма ўвогуле ніякога ацяплення, і таму і зімой холадна, а летам там такі парнік, можна сказаць, цяпліца ствараецца, у якій таксама маліцца не зусім зручна. Гэта патрэбна таксама гідраізаляцыя і ўцяпленне фундаментаў, замена адмосткі, а таксама патрэбна лінёўка, бо пакуль што тыя фундаменты, якія ў нас ёсць, яны моцныя дастаткова, але яны працякаюць і ствараецца такі ўнізе такі проста басейн у будынку.
На жаль, нашыя ўласныя магчымасці вельмі сціплыя, абмежаваныя. Таму асмельваемся папрасіць у вас дапамогі і падтрымкі, просім аб малітве, каб з Божай дапамогай мы змаглі ўсё ж, нягледзячы на розныя перашкоды і цяжкасці, прывесці ў парадак тое, што нашае, касцёла. Просім вас аб дапамозе не толькі духоўнай, магчыма, знойдуцца ахвотныя паўдзельнічаць у гэтай ініцыятыве, каб разам дабудаваць касцёльны комплекс у Чаусах, дзякуючы дару сэрца, дзякуючы звычайнай неабыякавасці. Разам мы заўсёды можам зрабіць і больш, і лепш. За кожнае ахвяраванне дар сэрца можна будзе атрымаць сімвалічную цаглінку, якая можа стаць знакам звычайнай салідарнасці, падтрымкі, братэрства. Касцёл каталіцкі – гэта мы з вамі, мы ўсе за яго адказныя. Давайце ж разам будаваць яго бачную форму тут і цяпер, сёння, штодня. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga. Wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, niestworzony, współistotny Ojców, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak znajemy Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzi żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty powszechny Do Boga Ojca, który jest pełen miłosierdzia i przebacza winy grzesznikom, skierujmy nasze prośby. Módlmy się za Kościół Chrystusowy, aby nie zamykał się na potrzeby biednych, samotnych i opuszczonych. Ciebie prosimy. Módlmy się za Ojca Świętego, biskupów, prezbiterów, diakonów, aby głoszone przez nich Słowo Boże docierało do serc najbardziej zatwardziałych. Ciebie prosimy. Módlmy się za przystępujących do sakramentu pokuty i pojednania, aby przez szczerą spowiedź i żal za grzechy owocnie skorzystali z łaski przebaczenia. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich naszych zmarłych, bliskich, krewnych, znajomych, za zmarłych z rodziny Laszakowskich, Józef, Jan, Leokady, Józef, Wiktor, z rodziny Sadowskich, Irena, Józef, Anna, Adolf, rodziny Akonowicz, Stanisława, Konstancin, Jan, Anna, rodzina Abramczyk, Janina, Piotr, Wasilij, za wszystkich zmarłych z tych rodzin, aby dobry Bóg obdarzył ich nagrodą wiekuistą w niebie. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas samych, za całą naszą parafię, abyśmy wiernie trwali przy Chrystusie i ufali Mu do końca. Ciebie prosimy. Boże miłosierdzia, Ty przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna dajesz każdemu człowiekowi nadzieję zbawienia. Prosimy, umacnij wiarę i miłość w naszych sercach, abyśmy byli Twoimi prawdziwymi sługami przez Chrystusa, Pana naszego.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. Na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek. Panie nasz Boże, z radością przynosimy Tobie dary na ofiarę, która nas uzdrawia, i pokornie Cię prosimy, abyśmy ją złożyli z należytą czcią i z żywą wiarą za zbawienie świata, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący, Boże, Królu wiecznej chwały. Ty nam dajesz czas łaski i zbawienia, abyśmy oczyścili serca od nieuporządkowanych przywiązań i wśród spraw doczesnych troszczyli się przede wszystkim o wieczne zbawienie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wolając. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twoje. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą, zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, Twoim Kościele na całej ziemi spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jest królestwo i potęga i chwała. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój pachański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie ciała. Świata, zmiłuj się. Który płacisz grzechy świata, obdarz nas pokój. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, laskę i wieczne zbawienie. Boże, choć się nie pojmuję, jednak nad wszystko miło, nad wszystko, co jest tworzone. Boś Ty dobry, nieskończony, ach, żaluję same złość. Jedyny dla Twojej miłości, bądź.
Módlmy Boże, Ty oświecasz każdego człowieka na ten świat przychodzącego. Oświeć nasze serce światłem swojej łaskawości, aby nasze myśli zawsze były godne Ciebie, a nasza miłość ku Tobie szczera, przez Chrystusa Pana naszego. Parafialne ogłoszenie, można usiąść. Переживаем, браты и сестры, 4-ю неделю Великого посту. І на гэтым тыдні першага ў аўторак ад 10 гадзіны з раніцы, так як мы запавядалі, будзем адведваць старэйшых асобаў святымі сакраментамі. Ад 10 гадзіны, напэўна, добра разумеем, што фізічна немагчыма святарам адразу на 10 часоў да ўсіх зайсці. Мы пастаянна пра гэта прыпамінаем, пагэтаму просім для старэйшых асобаў цярплівасці, ўсіх адведаем, удзелім святыя сакраменты. І таксама першага у аўторак пасля вячэрняй святой імшы адбудзецца сустрэча для руху Глоріоза Трініта. Другога ў сераду пасля святых імшаў благаслаўлення дзяцей і ў 19:30 пасля вячэрняй святой імшы адбудзецца сустрэча для бацькоў, дзеці якіх будуць прыступаць у гэтым годзе да першай святой камуніі. Трэцяга ў чацвер, першы чацвер месяца, молімся аб святых пакліканнях да Божай службы і пасля вячэрняй адарацыі экзарцызмавання солі, вады і алею. Чацвёртага, першая пятніца месяца набажэнства ўзнагароды Найсвяцейшаму сэрцу Пана Езуса. І ў 21:30 запрашаем традыцыйна на начное чуванне ў інтэнцыі абароны жыцця. 5 у суботу, першая субота месяца набажэнства да непакалянага сэрца Марыі Панны. 6 у нядзелю, 5-я нядзеля Вялікага посту, першая нядзеля месяца адарацыйная. Таксама набажэнства пасыйныя, дрога крыжова для дзяцей у панядзелкі, для дарослых у пятніцы і для моладзі ў суботы і гошкі жалі кожную нядзелю перад святымі імшамі ў Вялікім посце з выстаўленнем найсвяцейшага сакраменту. Дзень споведзі ў нашай парафіі адбудзецца 10 красавіка, 10 апрэля, але за ахвочвамі запрашаем, каб не адкладваць споведзь на астатнія дні перад святамі, знайсці гэтую магчымасць, запланаваць свой час, каб на працягу тыдняў таксама скарыстацца сакраменту споведзі за паўгадзіны перад святымі імшамі, заўсёды спавядаем, пагэтаму заахвочваем да перажывання сакраменту споведзі ў такі спосаб. Таксама запрашаем на штодзённую адарацыю Найсвяцейшага сакраменту ў нашым касцёле ад 15:00 да сваёй індывідуальнай малітвы за сябе, за сваіх блізкіх. Няхай таксама ў нашым жыцці не забракне гэтага часу на гэтую малітву. Дзякуем усім вам за малітву, за ахвяры, за дары, дапамогу, за ўборку касцёла для груп, для кулак жывога ружанца. Таксама дзякуем для парафіяльнага хору за ўпрыгожванне літургіі, для міністрантаў, службы алтара, для дзяцей. Таксама за ўдзел у літургіі. Няхай добры Бог кожнаму з вас адудзячыць патрэбнымі дарамі і ласкамі, здароўем фізічным і духоўным. Пры выхадзе з касцёла, калі ёсць такое жаданне, магчымасць, можна скласці ахвяраванне на патрэбы Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, на гэтых парафіях, дзе рэалізуе сваё пакліканне ксёндз Андрэй. Напэўна, ў такі спосаб таксама няхай не забракне і малітвы у гэтай інтэнцыі, каб надалей гэтая справа будавання касцёла духоўнага і гэтага фізічнага, матэрыяльнага таксама прычынялася для большай хвалы і для пажытку кожнага чалавека. Усім вам жадаем добрага адпачынку, добрага тыдня працы і прыміце цяпер у гэтых інтэнцыях Божае благаслаўленне. Пан з вами. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.